Адзіны урок, прысвечаны Дню перамогі, прайшоў напярэдадні 9 мая. Ён даў магчымасць школьнікам пранікнуцца тэмай Вялікай айчыннай вайны і адчуць каштоўнасць вялікай перамогі. Главная тема урока – ценность мира. Без мирного неба не может быть спокойной и счастливой жизни, счастливого детства. Мы уверены, что единый урок, мероприятия ко Дню Победы будут воспитывать чувство гордости учащихся за свою страну. Тэматычны урок прайшоў ва ўсіх класах з 1 па 11. Тэма вайны і перамогі гучала ў кожным класе па-свойму. Для старшакласнікаў быў зроблены упор на вывучэнне біяграфій герояў, даследаванне подзвігаў, пагружэнне ў падзеі ваеннага часу. Я собирал информацию про своего прадеда лично для себя сначала. Я заинтересовался его военной судьбой. Его зовут Васильков Трофим Яковлевич. Он был простым шахтером, и когда началась война, он выполнил свой военный долг и защищал родину. Радостно осознавать, что он внес большой вклад в победу. Если мы не будем это помнить, то это все забудется, и это снова может повториться. Нам с одноклассниками было дано задание подготовить информацию о героях Солигорского района. Мне досталась Елена Константиновна Стемпковская. Я очень увлеклась ее биографией. И всех очень поразил ее подвиг, и мы сняли видеоролик о ней, который сегодня презентуем на едином уроке. Малодшыя школьнікі тэму Вялікай айчыннай вайны і перамогі добра засвойваюць праз прыкладную творчасць. Яны рыхтавалі тэматычныя малюнкі і вырабы з паперы, канструявалі ваенную тэхніку з лега. Это военная техника, современный робот, который разминирует разные мины и гранаты, которые были подложены фашистами во время Великой Отечественной войны. Если мы забудем про войну и своих прадедов, война вернется. Танк, который использовали на Великой Отечественной войны. У меня на войне воевал прадедушка. Его звали Павел. Он воевал пулеметчиком. Погиб под Москвой. Если мы про них забудем, война может вернуться. Адна з лакацый для адзінага урока разгарнулася ў музейным пакоі чацвёртай школы. Экспазіцыю стварылі дзякуючы навучэнцам. Яны па крупіцах збіралі звесткі пра сваіх родных, што ваявалі ў гады вайны, прыносілі іх фотаздымкі, дакументы, узнагароды, прадметы побыту. Дзеці правялі экскурсію па музеі з расповедам аб падзеях ваенных гадоў. Часткай урока стаў ліст да салдата. Школьнікі пісалі словы падзякі ветэранам за подзвігі і перамогу. Падчас урока навучэнцы ўспомнілі, як гучалі ваенныя песні, пранікнуліся франтавым духам пад мелодыю «Кацюшы». Катюши, передай привет. Сённяшнія навучэнцы ведаюць пра Вялікую айчынную вайну па расповедах родных, а таксама дзякуючы тэматычным урокам і пазакласнай патрыятычнай рабоце. У чацвёртай школе рэалізуецца праект па ваенна-патрыятычным выхаванні, у якім прымаюць удзел навучэнцы, педагогі, бацькі. Пакуль жыве памяць у сэрцах маладога пакалення, будзе жыць і трапяткое стаўленне да гераічнай гісторыі і людзей, якія стваралі перамогу.